Вітаю ўсіх! Сёння мы з вами падрабязна разбіраем сапраўдную жэмчужыну беларускай літаратуры, п'есу Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча «Пінская шляхта». І давайте адразу пачнём з ключавога пытання. Як так атрымалася, што звычайная, на першы погляд нават камічная, сварка змагла выкрыць усе глыбінныя праблемы і хваробы цэлай імперіі? Цікава, правда? Што ж, давайте паглыбімся ў гэтую гісторыю. На першы погляд, усё здаецца даволі простым. Перад намі, як вызначыў сам аўтар, фарс-вадэвіль. Дзеянне адбываецца ў глухім пінскім закутку, а ў цэнтры ўвагі два збяднелыя, але, трэба сказаць, вельмі ганарыстыя шляхціцы. Іх гонар – гэта бадай адзінае, што ў іх яшчэ засталося. І вось, як это часта бывае, увесь пажар разгараецца з адной іскры, з аднаго абразлівага слова. Іван Цюхай-Ліпскі называе Ціхана Пратасавіцкага мужиком. Вы толькі ўявіце, для шляхціца, нават самага збеднелага, такая абраза была горшай за плявуху. Ну і, вядома ж, спрэчка пра гонар, ды яшчэ і добра падсілкаваная гарэлкай, вельмі хутка перарастае ў сапраўдную бойку. І як у класычных сюжэтах, гэтая варожасць бацькоў, канешне, ставіць пад пагрозу кахання іх дзяцей, Марысі і Грышкі. Так, гэта вельмі нагадвае Рамео і Джульету, толькі ў нашым пінскім варыянце і, зразумела, з адпаведным мясцовым каларытам. Здавалася б, усё ідзе па законах вадэвіля. Ведаеце, шчаслівы фінал, дзе закаханыя нарэшце разам, бацькі мірыцца, усе шчаслівыя і нават спяваюць. Але не трэба забывацца пра першую частку назвы жанру – слова «фарс». І іменно яно ператварае гэтую, здавалось бы, простую вясковую гісторыю ў нешта нашмат больш острае, больш сатырычнае. Так што, давайте капнем глыбей. Вось тут і пачынаецца самае галоўнае. Таму што фарс у 19 стагоддзі гэта зовсім не проста лёгкая камедія для смеху. Не. Гэта быў такі, ведаеце, сігнал для чытача і гледача. Шукайце другі пласт, шукайце сацыяльную крытыку. І каб зразумець увесь гэты сэнс, нам проста неабходна паглядзець на гістарычны кантэкст, у якіх умовах Дунін-Марцінкевіч увогуле пісаў гэтую п'есу. Такім чынам, год напісання 1866, а гэта трэба разумець час адразу пасля двух каласальных узрушэнняў. З аднаго боку, нядаўна адмянілі прыгоннае права, што прывяло да з'яўлення велізарнай колькасці новых чыноўнікаў. А з другога, што яшчэ важней, гэта час пасля жорсткага падаўлення паўстання 1863 года, у якім шляхта адыграла ключавую ролю. У выніку ў грамадстве ўсталавалася атмасфера страху. А страх, як мы ведаем, гэта проста ідэальная глеба для карупцыі. І вось у такіх умовах на сцэну выходзіць галоўны антаганіст нашай гісторыі. Знаёмцеся, станавы прыстаў Кручкоў, сапраўдны віртуоз бюракратіі і, канечне ж, вымагальніцтва. І вось Кручкоў прыбывае, так бы мовіць, вяршыць правасуддзе. Але ягонае правасуддзе – гэта проста феерія абсурду. Ён штрафуе ўсіх. Не толькі тых, хто біўся, ці тых, хто бачыў бойку, але нават тых, хто яе не бачыў. Вы толькі услухайцеся ў логіку. Не бачыў, значыць вінаваты ў тым, што не бачыў. Гэта ж проста вяршына бюракратычнай дэмагогіі. Прычым паглядзіце, як тонка ён усё прадумвае. Яго пакаранне – гэта не проста фізічны боль, гэта псіхалагічнае прыніжэнне. Пакараць шляхціца розгамі на голай зямлі без дывана – гэта ж был страшэнны сорам, велізарная знявага. Гэтая маленькая дэталь, гэты дыван адразу ставіла крыж на яго шляхэцкай годнасці, прыраўноўвала да звычайнага селяніна. І вось тут аўтар бліскуча паказвае, як працуе ўся гэтая карупцыйная машына. Разумееце, пакаранне – гэта не мэта, гэта ўсяго толькі тавар. Яго спачатку абвяшчаюць, каб потым можна было прадаць вызваленне ад яго. Тут жа падбягае Пісарчук-Пісулькін, ужо само прозвішча гаворыць за сябе, так? І шэпча, што, мовляў, любы дэкрэт можна падмазаць. Ну і, зразумела, Кручкоў з радасцю прымае гэты добры гасцінчык. Такім чынам мы падходзім да самай сутнасці. На чым жа трымаецца ўся ўлада гэтага Кручкова? Зусім не на законе, не. Яна трымаецца на страху. Татальным, усеаб'емным, паралізуючым страху. І як он гэты страх падтрымлівае? О, гэта цэлае мастацтва.
Ён літаральна засыпае шляхту патокам нейкага юрыдычнага трызнення. Спасылаецца на статут ВКЛ, які ўжо давно не дзейнічаў, цытуе указы з будучыні і нават прыдумвае новыя даты ў календары. Уявіце сабе, 49-я красавіцы. А самае смешное і адначасова сумнае тое, што запалоханая шляхта слухае яго, раз'явіўшы раты, і шэпча: «Вось гэта вучоны чалавек», зусім не разумеючы, што іх проста абводзяць вокал пальца. Вось гэты прыём, калі рэальнасць намысна скажацца да поўнага абсурду, у літаратуры называецца гратэскам. І Дунін Марцінкевіч выкарыстоўвае яго вельмі метанакіраваным. Ён паказвае нам, што шляхта настолькі застрашаная, што ў іх проста адключылася крытычнае мысленне. Яны гатовыя паверыць у што заўгодна, нават у 49-е красавіка, таму што страх перад чалавекам у мундзіры аказваецца мацнейшым за любы здаровы сэнс. І вось мы бачым, што сапраўдны рухавік усяго сюжэту – гэта не нейкі там шляхэцкі гонар, не рамантычнае каханне, а менавіта страх. Гэты глыбінны страх, што застаўся ў людзях пасля падаўлення паўстання і зрабіў іх ідэальнымі ахвярамі для такіх, як Кручкоў. Добра, з гэтым разабраліся, але які лёс чакаў саму п'есу, такую, скажам, небяспечную? Як вы, напэўна, здагадваецеся, лёс быў няпростым. Сатыра была настолькі вострай, настолькі трапнай і безлітаснай, што царскія ўлады, канешне ж, адразу ўбачылі ў ёй прямую пагрозу для сябе. Вось вам яскравы прыклад. Калі ў 1890 годзе гісторык Мытрафан Доўнер-Запольскі захацеў яе надрукаваць, цэнзар адказаў прама. Маўляў, твор, дзе чыноўнік паказаны ў такім светле, зусім не падходзіць для народа. І звярніце ўвагу на дэталь. У п'есе шляхта іранічна называе Кружкова найяснейшай каронай, выкарыстоўваючы зварот, прызначаны для монарха. Цэнзар выдатна разумеў, што такія жарты з владай проста недапусцяльныя. І выніку што? За гэтай цэнзуры п'еса праляжала ў стале, як кажуць, больш за 50 гадоў. Яе не друкавалі і, зразумела, не ставілі ў тэатрах. А што ж у фінале? Ніякага хэпі-энду. У гэтым і ўвесь сэнс. Кручков не проста забірае грошы і з'язджае. Не. Ён, так бы мовіць, закладае фундамент для будучых візітаў. На развітанне ён ціханька падбухторвае новую сварку, зноў жа за слова мужык. І вось калі новая бойка ўжо амаль гарантаваная, ён задаволены кідае фразу: «Няхай у суд падаюць, тады прыеду на следства». Разумееце? Гэтая крупційная машына вечная, яна працуе без перапынку. І вельмі паказальна, каму аўтар дае апошняе слова. Самаму бадай неадназначнаму персанажу – куторгу. З аднаго боку ён прайдзе свет, які за кавалак сала гатовы хлусіць у судзе, а з другога ён такі, ведаеце, народны філосаф, які сыпля прымаўкамі. Ён гэта ўвасабленне такой цынічнай, прыстасавальніцкай мудрасці, той, што дапамагае выжыць у гэтым свеце абсурду. І менавіта яго вачыма мы глядзім на ўсё гэта ў самым канцы. І тое, што пінская шляхта ўжо больш за стагоддзе не сходзіць з беларускіх сцэн, яскрава паказвае сатыра на карумпованую ўладу, пустую пыху і паралізуючы страх, здаецца, не мае тэрміну прыдатнасці.